Добры дзень радавітаць вас на чарговай сустрэчы з добрым словом асскай алены масла таямніца закінутай хаты эпіграфам да твора я ўдзіла словы алены масла будь на сваім месцы, не госай па свеце уважліва паглядзіце на экран і падумайце, які сэнс заключаны ў гэтых словах да іх мы яшчэ вернемся. Каска таямніцы закінутай хаты рэкамендавана для дадатковага чытання. Мы з вами пазнаёміся з казкайлены масла таямніца закінутай хаты падагулем веды па тэме народныя і літаратурныя казкі. вызначым, што хацеў данесці аўтар праз твор, пазнаёміся з імёнамі сучасных аўтараў, якія пішуць для дзяцей.м. На якія два віды дзеляцца казкі сапраўды літаратурныя склаў аўтар народныя стварыў народ каски бываюць бытавыя чарадзейныя і пражывёл з прыкладамі так таких казак мы сустракаліся раней казка таямніца закінутай хаты літаратурная яе напіса беларуская пісьменніца казачніца алена масла друкавацца яна пачала з дзесяці гадоў дэбютавала ў часопеся бярозка вучылася на факультэце журналістыкі бду у д две тысячи пятым годзе выйшла яе першая кніга алена масла піша казкі для дзяцей і падлеткаў Ааўтар кніг каляды с хростнай вандроўка з божымі кароўкамі таямніца закінутай хаты і іншых. А хто ж галоўныя героі яе твораў? Галоўныя героі, хлопчыкі дзяўчынкі падобныя да вас, якія адпраўляюцца ў незвычайнае падарожжа, вучацца быць чараўнікамі, робяць добрыя ўчынкі і здзяйсняюць подзвігі, вартыя сапраўдных рыцараў. І так наша казка тамніцца закінутай хаты. Ці верыце вы ў дамавых? Як? вы не верыце ў дамавікоў ніж іншым шмат знакамітых людзей прызнавалі існаванне хатняга духу і леонарда давиншы и ісаак ньютон і александр пушкін і кампазітар грых і матэматык соф'я кавалеўская многія сёння перакананы што дамавікі існуюць давайтеце усомнім што вядома пра дамавікоў дамавік х яшчэ называюць дамавы, хатні, гаспадар, падпечнік, у славянскіх народаў хатні дух, міфалагічны гаспадар і заступнік хаты, які забяспечвае нармальнае жыццё сям'і, здароўе людзей і жывёл, урадлівасць, дамавікі аховы дом, клапоціца аб хатняй утульнасці. Я маюць свой характар і могуць караць крыклівых і неакуратных гаспадароў дома. Калі будуюць новы дом, каб задобрыць дамавіка, пад куты насыпаюць жыта. Калі гаспадыня забывала пакіну дамавіку пры смаке, той мог пакрыўдзіцца і перастаць дапамагаць гаспадарам хаты. І тады ўсё пойдзе на перакос. Знікне жаданне працаваць, Пахіснецца гаспадарка апануюць хваробы і нястачы. давайте звернемся да зместу твора Ён нескладаны гарадскі хлопчык з метро прыязджае да бабулі на канікулы, адпачывае любіць збіраць суніцы кожны раз бегучы ў лес, мінае закінутую хатку дзедамі колы, які пераехаў да дзяцей у горад. І вось аднойчы ён рашыўся зазінуць на паадворрак закінутай хаты, каб папіць вады. Там сустракаецца з незнаёмым дзядком, які назваў сябе хатнікам. Падчас гутаркі выясняецца, што дзядок злуецца на свайго гаспадара дзедамі колу, за тое, што той кінуў сваю хату недалюблівай гарадскіх і дачнікаў якія не шануюць зямлю і працу на ёй асуджае жыццё ў горадзе спадзяецца что вернется гаспадар А нато яшчэ спадзяецца хатнік спадзяецца что падрасце хлопчык пабудуе новы дом або адкупіць гэты і зажывуць яны дружна і згодна А чаму такая мара у хатніка что ён даўно прыгледзеўся да хлопчыка і ён яму падабаецца Трэба адзначыць што хлопчык вельмі выхаваны просіць прабачэння спагадлівы шкадуе хатніка гасцінны частуе суніцамі спачувае хатніку слухае яго і не перабівае запрашае да сябе калі дазволяць бацькі Абяцае сам сабе кожны дзень пакідаць хатніку суніцы і малако. Вельмі любіць лес. Звярніце увагу на цытаты, якія пацвярджаюць гэтыя словы. Прабачце, дзядуля, я не ведаў, што вы дома, таму не спытаў дазволу зайсці. Дзядуля, у мяне ягады, Частуцеся, я яшчэ назбіраю. Мне сунечныя паляны і сасоннік часта сняцца пакуль чакаю лета і прыезду да бабулі у нас у сям'і усел яс любяць мама заўзятая ягадніца тата грыбнік поммахаў рукой хатцы і паабяцаў да яе наведвацца дзядку суніцы і малачко пакідаць сябры як вы лічыце. Якая галоўная думка твора? На мой погляд яна гучыць звуснаў хатніка. На зямлі не гасцява трэба, а даглядаць яе, сябе аддаваць, тады толк будзе, А так жыць на зямлі некаму, цэлыя вёскі прападаюць, будьь на свае месцы, не госый по свеце. Тады і спакусы ні ўкога не будзе на цябе сварыцца, а вы ж ціскаецеся ў горадзе адзін на адным як у мурашніку, дзе ж там сваё месца знайсці, што хацела данесці сваім творам алена масла не амяркую сваёй казкай яна імкнецца данесці да, да чытача неабходнасць любіць і шанаваць малую спадчыну зямлю бабуляў і дзядуляў тую вёсачку ці мястэчка ці горад адкуль бярэ пачатак род кожнага чалавека нам неабходна ведаць свае карані гісторыю сваёй сям'і традыцыі продкаў і іх побыт сябры у асцы таямніцы закінутой хаты сустракаюцца малазнаёмыя для вас словы яны даволі часта ўжываюцца у творах беларускай літаратуры пожадана іх вывучыць і ведаць увага на экран бетон бляшаная пасудзіна для захавання вадкасцей услончык невялікая лавачка на ножках у сялянскай хаце веснічкі вузкія д дверцы ў плотце варотцы слоек невялікая шкляная пасудзіна кубак Невялікая пасудзіна з ручкой для піцця. Ватоўка, ватовая фастрыгаваная куртка. Любов да роднай зямлі, да бацькоўскай спадчыны нашы мудрыя продкі пакінулі нам у прыказках. Паглядзіце, калі ласка на экран і падумайце, якія з прыведзеных прыказак падыходзяць да нашай тэмы. Няма смачнейшай вадзіцы, як з роднай крыніцы, усякой птушцы сваё гняздоміла радзіма матка чужына мачыха родная зямелька як змораному пастелька у сваім краі як ураі на чужыне і камар загіне кожнаму свой куток мілы падумалі правильно усе падыходзяць выбереце і запомніце тую, якая вам падабаецца больш. Я для сябе абрала прыказку у сваім краі як ураі Я люблю сваю радзімку і тут мне вельмі добра і утульна Мае юныя сябры мы з вами познаёміліся з новым для вас аўтарам. Але ў нас шмат беларускіх пісьменнікаў пішуць для дзяцей і подлеткаў кацярына хадасевич лесаовая людміла рублеевская еннадь улацнка алена белланожка і іншыя у нас атрымалася пазнаёміцца з казкай алены масла таямніца закінутай хаты падагульніць веды па тэме народныя літаратурныя казкі вызначыць што хацеў данесці аўтар праз твор. Познаёміцца з імёнамі сучасных аўтараў, якія пішуць для дзяцей. Напрыканцы я хачу яшчэ раз звярнуцца да эпіграфа: Буд на сваім месцы, не госай па свеце. Что значыць быць на сваім месцы? Праільльна, быть патрэбным сваёй радзіме, сваім сябрам, сваёй сям'і, быть добрым чалавекам, прыносіць карысць людзям. Помніце гэтыя словы, зарабіце іх сваім жыццёвым дывізам.